Боже, верой мне сердце наполни, я прошу, каб у им ты жил, и хрещением Иисуса припомни, каб Тебе заўсёды я служил. Богу хасанна, Богу хасанна, Бога прославляйте кожный день. Богу хасанна, Богу хасанна, Бога славьте кожный день. Боже, сердце любовью наполни, я прошу, каб у им ты жил, об ахвяры Христовой припомни, каб заўсёды ближних я любил. Богу хасанна, Богу хасанна, Бога прославляйте кожный день. Богу хасанна, Богу хасанна, Бога славьте кожный день. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на вечорі Євхаристії. Спочатку Святої Мши представимо доброму Богу наші інтенції і просьби, з якими сьогодні приходимо до Його. Я буду молитися подчас гэтай найсвятейшай ахвяры за пані Наталію, яка сьогодні означає свій день народження. Просить яна о подяки за отримані ласки за всі годи свого життя, Божого милосердя, даров Духа Святого, ласки здоров'я, душі і тіла для її, для її близьких, для родних, напевно, для діток, для внуків, каб добрий Бог її благословляв на кожний день. А тепер, каб годно пережити гэту найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся усемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкой, словом, учинками, занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь светло Твоей правды, как пьяные могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить їхняй віри, да імкнуться до того, до чого Ти їх покликав. Праз Пана нашого Ісуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Подчас панування юдейського короля Ахаза, сина Йотама, сина Озії, сирійський король Рецин разом з ізраїльським королем Пекахом, сином Рамалії, вирушили супроти Єрусалима.
каб завоевать его, але не смогли его сдобыть. И было обвещено дому Давида. Сирия разбила стан у Ефраиме, и затрымцела сердце Ахаза и народа ягонага, як дрэва хістаецца ў лесе ад ветру. Тады пан сказал Асаі: выйди ты и твой сын Шеар Якуб насустрач Ахазу у конец канала верхней саджалки на шлях до поля валюшников, и скажешь ему: будь осторожный и спокойный, не бойся, не губляй отваги за тлення гэтых двух недопаленных головешек, за пламянного гнева Рецена и его сирийцев, и сына Ромалия, за того, что Сирия, Эфраим и сын Ромалия задумали зло супроть тебе, кажучи: пойдем на Юдею и сполохаем ее, и захопим ее, и поставим над ёй королем сына Табаэля. Так, каже пан Бог, не застанется гэтага и не будет, бо столица Сирии Дамаск, а глава Дамаска Рецин. Яшчэ 65 годов, и Ефраим перестане быть народом. Столица Ефраима Самария, а глава Самарии сын Ромалия. Калі вы не поверите, не устоите. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан умацує город свой навеки. Пан умацує город свой навеки. Великий Пан и годный великой хвалы у городе нашего Бога. Яго святая гора цудоўная узвыша, радость усёй земли. Пан умацуе город свой навеки. Гора Сион межа поўначы, город великого короля. Бог у ягоных палацах стаў вядомы як абаронца. Пан умацуе город свой навеки. Вось сабраліся каралі і прыйшлі разам. Як толькі ўбачылі, здзівіліся, збянтэжыліся і уцяклі. Пан умацуе город свой навеки. Ахапіла іх там дрыжэнне, як боль парадиху усходнім ветрам. Ты разбил корабли Тарсиса. Пан умацуе город свой навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не робіть я сёння
стали, слухайте голос Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус пачаў дакараць гарады, у якіх адбылося найбольш ягоных цудаў, за тое, што яны не пакаяліся. Гора табе, Харазім, гора табе, Бетсайда, бо калі б у Тыры і Сідоні былі учынены цуды, якія адбыліся ў вас, яны б даўно у мешкавіні і попеле пакаяліся. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе Тыру і Сідону, чым вам. А ты, Кафарнаум, ці узвысішся да неба? Ты не зрынешся да пекла. Бо калі б у Садоме былі ўчынены цуды, якія адбыліся ў табе, ён застаўся да сённяшняга дня. Але кажу вам, у судны дзень лягчэй будзе зямлі Садомскай, чым табе. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Прысядьце, калі ласка. Умілаваны Христе Пану, дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелие мы чуем важнае слово для кожнага з нас. У судны дзень лягчэй будзе Тыру і Сідону і зямлі Садомскай, чым табе. Чаму Пан Ісус параўноўвае гэтыя грэшныя землі з тым, што ён аб'яўляў цуды? Цуд аб'явіўся для Кафарнаум, Харазін, Бетсайды. Чаму людзі не паверылі? Вось, напрыклад, тут бы адбываліся вельмі шмат цудаў. Небы які бы святар у імя Христовае таксама тут драбіў нейкія цуды, да ашмян прыехала вельмі шмат людзей. Як вы лічыце, яны прыехалі паглядзець цуд ці змяніць сваё жыццё? Цуд забачыць, убачыць. Чаму? Ну, бо гэта яшчэ ідзе з рымскай імперыі. Чалавек заўсёды прагне чаго? Хлеба і зрэлішча. Паглядзіце, калісьці я быў на харызматычных таксама рэкалекцыях, дзе збіралася вельмі шмат людзей, бо прыехаў які-то-небудзь святар, які таксама ад імя Христовага прапаведваў. Збіраецца ж вельмі шмат людзей, але ў першы дзень сабралася трохі народу, у другі дзень, але вось у трэці дзень прыязджае практычна ўся гродзенская дыяцэзія. Чаму? Бо святар гэты будзе накладваць рукі, і людзі будуць падаць. І трэба туды паехаць паглядзець. Ведаеце, дарагія браты і сёстры, чаму Езус Христос сёння дакарае гэтыя гарады? Бо ў гэтых гарадах адбылося вельмі шмат цудаў. Здавалася б, чаму не навярнуцца? Чаму не змяніць сваё жыццё? Вось Христос пацверджвае сваімі знакамі і цудамі тое, што ты павінен змяніць сваё жыццё. Ісці дарогай на вяртанне. Але не. Чалавек хоча толькі тое, што убачыць нешта, здзівіцца, але не змяніць. І таксама гэта адбываецца па сённяшні дзень. Чаму так мала лаўкі ў сёння людзей у касцёлах, да ўсіх касцёлах свету? Бо людзі не распазналі найвялікшы цуд, які адбываецца кожны дзень, дарагія браты і сёстры. Калі б чалавек зразумеў таямніцу Эўхарыстыі, калі б чалавек бачыў, што адбываецца кожны дзень на кожным алтары сусвету, то трэба было б наймаць ахраннікаў, якія бы кіравалі бы гэтай калейкай людзей да касцёла. Сёння лаўкі пустыя для таго таму, што людзі не пазналі яшчэ таямніцы Христовую, не распазналі Хрыста, што ён не з'яўляецца яшчэ пакуль для іх найгалоўнейшым Богам. Нема гэтага прыярытэта яшчэ. І таму, дарагія браты і сёстры, Христос нас не дакарае, але запрашае. Запрашае кожнага з нас прымаць яго цела, бо святы Ян кажа, хто прымае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Гэта значыць, калі мы прымаем святую камунію, кожны з нас з чыстым сумленнем, прымаючы святую камунію, прыбліжае сабе неба, Божае валадарства. І вось да гэтага нас Христос сёння заклікае.
Не шукайце там, дзе будзе нешта адбывацца, дзе будзе нешта казаць, што вось там санктуарым, там толькі лечаць, там нешта змяняецца, там дзесьці святая вада паплыла. Не гэта найгалоўнейшае. Галоўнае гэта Христос, які сёння таксама праз пару хвілін вам пакажацца ў руках святара, якога я магу прымаць у сваё сэрца. І вось гэта найгалоўнейшае. І Христос запрашае цябе: навярніся, змяні сваё жыццё, каб пазней, у судны дзень, Ён таксама табе не сказаў, што лягчэй будзе Садоме, ніж табе. Амен. Да добрага Бога, які чыніць шмат цудаў сярод свайго люду, узнясём пакорныя малітвы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб ён адважна сведчыў пра Хрыста ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за краіны Еўропы, каб Христовае гора табе спрыяла іх пакаянню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія узвышаюць сябе, каб яны ад Езуса вучыліся пакоры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі святой імшы за Наталію у яе дзень нараджэння, якая дзякуе Пану Богу і Маці Божай за атрыманыя ласкі, за Божае міласэрдзе, за Духа Святога, за ўсе ласкі о здароўі душы і цела, яка атрымала за сваё жыццё. Нech добры Бог атуляе яе сваімі ласкамі і патрэбнымі ласкамі для яе, для яе родных і блізкіх. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых дабрадзеяў, каб Бог даў ім вечную ўзнагароду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Бог абудзіў у нас прагу пастаяннага навяртання. Цябе просім. Міласэрны Божа, прымі нашы пакорныя просьбы і дай навяртанне тым, хто яго найбольш патрабуе, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. С тобою быть хочу, о Иисус мой, с тобою мне легчей крыш нести свой. Да тебе удячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, Господи мой. Да тебе удячный спев я посылаю свой, с тобою быть хочу, Господи мой. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяри з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Милосердний Боже, глянь ласкаво на дары Своего костела, перемяни их у духовный посилок для Твоих верных, каб приймаючи Його, яны узрастали у святости, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асужэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці, праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный,
Небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинях, благословенный той, кто приходит у ім'я Пана. Хосанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё воскрешэнне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, приймаючых цела і кроў Христа, Дух Святый сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзей на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого.
Просім Цябе, Пане, збав нас сяго злога, дай ласкаво супакой дні наші, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны сялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Бо Твоє Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костелу Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. З Духом Твоїм. Передайте ближньому знак супокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты вошел до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. Пред Паном нашим станьмо на колени, честь найвышейшу дай Ему люд верный, моцая хвяры, збавчає крижовой, Он сам приходить у своей любови. На грех и слабость племени Адама Бог милосердный с литостью спогляну, простаямницу слова утілавлення дав свого Сина грешним на збавлення. Ми на алтар хліб і віно складаєм, слови Христа святар знов вимовляє, гетия дари Духом от Святого перемяняє тіло й кров Христову. Вітай, Єзу, збавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Вітай, Єзу, збавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, да
Тебе, руки взнесем свои, у знак пашаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Умацаваны Твоими дарами просим Тебе, Божа, каб, дзякуючы удзелу гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Христа Пана нашага. Амин. Дякую, великие, дорогие браты и сестры, за дар супольной молитвы. Для пани Наталии еще раз складаем сердечнейшие пожаданні. Ласку здоров'я, напевно, шмат радости, у її день народження, каб добрий Бог засюди вас адорував потрібними ласками, каб Дух Святий так само освячував, ну і, напевно, вельми шмат радости від того, що поспіхів з ваших найближайших. І таке, видите, нестандартове пожадання, будьте як вино, чим старіше, тим тільки ліпше. Ще раз усього найлепшого, з днем народження, і приймемо сьогодні Боже благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амин. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу, что за этот день зробили. Переглядь наш Боже милый, умацуй святые чины и пробач усе провины. Коли дрема супокоить, и во сне дай быть с тобою, пошли телу обновление, а сумлению очищение. Безупинно Твое вока, бачить близко и далеко, ласки хто Твоей чакає, тим дається моць святая. Борони нас от напасти, прогони пустые страсти, под своею опекой верный сторож человека, под своею опекой верный сторож человека. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и заўсёды и на веки вечные. Амин. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска небеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снують по світі. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.